Ён мог бы стаць паспяховым сталічным айцішнікам, а выбраў пасаду выкладчыка ў правінцыйным каледжы, прычым далёка ад роднага дома на Гродзеншчыне. Майстар вытворчага навучання, які ўсяго на некалькі гадоў старэйшы за сваіх выхаванцаў. Яшчэ учора пісаў за гэтымі партамі канспекты лекцый. Сёння ж 22гадовы педагог і па сумяшчальнасці тэхнік-праграміст не проста выкладае, а распрацоўвае цэлыя праграмы і мабільныя дадаткі. Эта программа просто тебе даст основы того, что ты пропустил, чтобы ты пришел в следующее занятие, ты уже знал, о чем была речь. Это как краткий конспект, и он именно всех навыков не даст. Но основы есть, это самое главное. Акрамя чытання лекцый, унікальны навучальны дадатак прадугледжвае праходжанне кантрольных тэстаў, вынікі якіх адсылаюцца на электронную пошту выкладчыку. Удасканаленне традыцыйнага выкладання такім прагрэсіўным спосабам адбылося ў каледжы яшчэ летась і адразу прыжылося. Паралельна з навучальнымі праграмамі для будучых праграмістаў і цырульнікаў пінскі наватар працягваў працу над больш маштабнымі праектамі. Адзін з іх – распрацоўка сервиса для турыстаў. Приехали в Пинск, не знаете, какое именно, что вы хотите, но у вас есть идея, например, посетить самые такие достопримечательности, именно Пинска такие самые элитные. Вы заходите, выбираете достопримечательности, вам строится маршрут оптимальный, и вы по нем гуляете и оставляете свои отзывы. Вучыць іншых і самому вучыцца. За плячыма рацыяналізатара дзясяткі засвоеных моў праграмавання, аб чым кажуць шматлікія сертыфікаты і пасведчанні. У арсенале маладога выкладчыка-айцішніка ёсць і распрацаваная мабільная платформа для айчынных аўтамабілістаў і аўтасервісаў. Дарэчы, фантанаваць карыснымі ідэямі Дмітрый Кароль пачаў яшчэ навучэнцам. Старэйшыя педагогі і кіраўніцтва колледжа адоранага хлопца зауважили и оценили. В его развитии помогал практически весь педагогический состав, но в большей степени его бывший куратор Аргер Надежда Викторовна. И еще его раскрывала заместитель по учебно-производственной работе Новикова Ольга Леонидовна совместно со старшим мастером Громович Еленой Евгеньевной. За ним тянутся дети, потому что он умеет их заинтересовать. Ну и не в обиду сказано педагогам со стажем, они также смотрят на молодежь и стараются идти на равных с ним, а то и может быть впереди. Акрамя выкладчыцкай дзейнасці ў планах Дмітрыя павышэнне кваліфікацыі. Зараз ён вучыцца ў сталічным цэнтры перападрыхтоўкі і працуе над прыватнымі заказамі. Разам з гэтым педагог плануе і надалей працягваць авалоданне мовамі праграмавання. Тацяна Будгусаім, Анастасія Кузіч, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».